змяніць беларусаў, вот які там вот стрыт-арт на лбе ім намаляваць. Все. Яго нацыянальнае сэрца спынілася ад гэтага вот усяго. Не разумеючы свае эмоцыі, лепш іх хаваць. Да. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаете все. Идея X на Еврорадио. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя Зміцер Лукашук і Максім Гаруноў. А сённяшняя наша госця – хросная маці беларускага стрыт-арту. Куратарка і заснавальніца беларуска-бразільскага фестывалю вулічнай культуры «Вуліца Бразыл», мастачка Міла Котка. Добрый день, Міла. Дзякую шчыра за запрашэнне і дзякую вам за вашу ідэю шукаць нацыянальную ідэю. Ну, так, гэта, канешне, было вельмі прыемна пачуць і усмешка ў цябе вельмі добрая, але я пачну з прэтэнзіі. Міла, вот ты ж ведаеш беларусаў, гэта такая вот нацыя лясоў і палей, партызаны, для якіх цішыня, вот самая галоўная, вот моя хата з краю, не чапайце мяне, ціша, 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 вот так, ну вот все такое. А ты вось у гэты спакой беларускіх балот прывезла гэты шумны бразільскі фестываль з усімі гэтымі вот пер'ямі з усіх месцаў. Ты што, хацела, каб у беларускай нацыі яго нацыянальнае сэрца спынілася ад гэтага вот усяго гвалту, тлуму і ўсяго астатняга? Вот навошта ты это зрабіла? Ну, па-першае, у першай фразе тваёй ўжо было некае вызначэнне, якія ёсць беларусы. А крыху я з гэтым вызначэннем свой час не пагадзілася. І тое мастацтва, якім я зацікавілася шмат 15 год таму, акурат мне паказала, што ў беларусах гэтае сэрца грукае яшчэ мацней і яшчэ больш шчыра. Што нават не было такого моманту, як там у песні Спліна спынілася і далей пайшло. Не, нічога ні ў кога не спынялася. Я 15 год таму пачала займацца капуэрай. І мяне натуральна, беларуску, з усім тым, што ты апісаў, заахвоцілі вось гэтыя і рытмы, і шчырасць, і вясёласць, і адчыненасць, і эмацыйнасць. Эмацыйнасць – гэта моцны такі фактар, які, напэўна, і прыцягнуў гэтую культуру іншую, бразільскую мяне. І падчас вывучэння гэтай культуры я натуральна працавала з вялікай колькасцю людзей. Сотні, тысячу людзей, усім было цікава, некая экзотыка ў Мінску, што такое капуэра. Хто не ведае, я скажу, гэта такое бразільскае бойкавае мастацтва, якое умяшчае ў сябе музыку, танец, гісторыю вызвалення рабоў у свой час, некая культурніцкі аспект і вельмі моцны сацыяльны фактар. То бок такая мяшанка ўсяго. І, як не дзіўна, ніколі не бракавала вучняў ці людзей, якія гэтым цікавяцца. Бракавала пасля ўжо людзей, якія хочуць гэтым стала займацца, бо гэта складанае мастацтва, як і любое мастацтва. Але вось цікавасці ніколі не бракавала. Мы вельмі шмат выступалі і на вуліцах горада Менску, і ездзілі выступаць, і заўсёды. Якая б праграма не была да нас, калі ўключалася капуэра з гэтымі барабанамі, з гэтымі ўсімі феерыяй, заўсёды у людзей быў вельмі вялікі водгук. Пра што гэта кажа? Што гэта нам таксама ўласціва. І у вялікай нават патрэбе знаходзіцца і такія эмоцыі таксама пражываць. Дарэчы, калі ўжо загаварылі пра эмоцыі, ёсць жа ж такая упэўненая, перакананасць, што беларусы не эмацыйныя абсалютна людзі, што ім бракуе эмоцый, і яны не хочуць іх, што яны вельмі баяцца паказаць нейкія эмоцыі. Вот колькі казалі, я адразу скажу, лета 2020 года, что белорусы один одному не усмехаются на улице, боятся нечто вот сказать доброе слово и так далее. Так что, это неправда? Вы ведаеце, калі я працавала з людзьмі, я сапраўды бачыла, што асаблівую працу мне трэба было весці менавіта на раскрыццё эмацыйнасці.
і што казаць, і мне самой таксама бракавала часцяком гэтага. Я, напрыклад, зараз вельмі моцна працую у гэтым накірунку, прапрацоўваю гэты момант там на псіхатэрапіі, і відавочна ёсць нейкія хібы. Ёсць такі момант, што не тое, што эмоцыі, не разумеючы свае эмоцыі, лепш іх хаваць, калі не разумееш эмоцыі. Часцяком, магчыма, ў нашай культуры раней, можа, ў Савецкім Саюзе, можа, такое выхаванне, можа, ўсе вельмі шмат працавалі, і таму прапрацоўваць яшчэ свае эмоцыі не было часу. Мы прызвычаіліся, што нешта, што нас турбуе, ці нешта, што нам дрэнна, як бы мы заўсёды хацелі быць нейкімі там, я буду казаць пра сябе, не буду казаць пра іншых, у кожнага свая гісторыя. Заўсёды хацелася быць некай такой, ведаеце, выдатніцай, такой паслухмянай дзяўчынай, якая там добрая, усім усё задавальняе. Аказваецца, што гэтая пазіцыя, яна моцна перашкаджае ўласным эмоцыям. Мы розныя, мы не толькі добрыя, мы і дрэнныя, мы не толькі можам нешта выдатна рабіць, але нешта поўную херню, так, але умець сабе прыймаць і гэтую эмоцыю як бы выдаваць у свет, не баючыся, што цябе ў гэты час, напрыклад, ад цябе адвернецца хто-небудзь. Гэта моцная праца, і мне падаецца, вось тое, што ты сказаў пра беларусаў, якія там не усміхаюцца, ці што, гэта проста як бы такая свой скафандр, эмацыйны скафандр, дзе все свае эмоцыі ўнутры, ты іх уже не разумееш, бо яны не выходзяць наружу. Ну, просто так унутры ўсё варыцца, а калі выходзяць, чаму я да бразільскай культуры звярнулася, і там такі вялікі водклік атрымала самой для сябе. Аказваецца, эмоцыі можна свае даставаць з сябе, можна гэтымі эмоцыямі камунікаваць таксама. Добра, дрэнна, скандаламі часамі, але некае адчуванне жыцця большая, такая комплекснасць атрымліваецца. Ну, гэта моя трактоўка. Яна, можа, далёкая ад навуковай ці сацыялагічнай, але вось гэта мой шлях. Але глядзі, вось нават твая гісторыя, яна, ну, можа быць, не абвяргае твае словы, але ну, паказвае, што беларус, нават калі вот яму вельмі хочацца гэтага движу, вот яму хочацца эмацыйнасці, яркасці, вот этого вот всяго вот бразільскага, вот так вот карнавал, то беларус потым праз пэўны час з яго ўсё адно вылазіць, і хочацца яму ізноўку цішыні і спакою. Дзе ты правяла апошні год? Шмат дзе была. Але па большай частцы? Ну, я звярнулася да прыроды, гэта то правда. То есть у лесе? Гэта правда, у джунглях, у лесе, на вадаспадах, ці ў манастыры нават буддзійскім. Ну, але гэта таксама ўласная гісторыя, і я б не хацела супрацьпастаўляць гэтыя рэчы. Калі мы кажам пра толькі вясёласць, гэта ж таксама адзін комплекс эмоцый. Некая там наша меланхолія ці задумлівасць, ці, не ведаю, некая роспач. Ну, гэта другі спектр эмоцый. Мы людзі як бы комплексныя, мы нараджаемся з усім спектрам. Справа ў тым, што па жыцці мае папулярнасць у соцыуме, а што не мае. Я не скажу, што там у дзяцінстве, калі я была, вяселлі ці святы, якія пражывалі беларусы, вось тое, што я памятаю па традыцыі, там, не ведаю, моя адна сям'я, частка сям'і з Падгроднішчыны, это заходняя Беларусь, другая з цэнтральнай Беларусі, там каталікі, тут праваслаўныя, дзесьці там хтосьці і паганскую культуру практыкаваў, але сэнс у тым, што заўсёды моцна было развіта менавіта вось гэтая некая там вясёласць. А калі былі пахаванні, я памятаю, што бабулі садзіліся ўсе і галасілі ў голас, і праз голас, праз плач нейкі яны высвабаджалі гэтыя свае эмоцыі. І нават я яшчэ памятаю, што бабулі адзін паміж сабой пасля пахавання яшчэ, ведаеце, так казалі: а вось яна дрэнна галасіла, хіба не так ёй быў там даражэнькі гэты любы яе мужынёк, які памёр. І я такая глядзела, то бок, ну, калісьці гэта у традыцыйнай культуры было запатрабавана. Я не ведаю, што сталася пасля. Магчыма, горад гэта натуральна, больш людзей, няма такога рэсурсу з кожным камунікаваць неяк, ведаеце, шчыра і з распахнутай сваёй душой. І калі я пераехала ў горад, так, я была выхаваная збольшага ў вёсцы ці там у маленькім гарадскім пасёлку. Калі пераехала ў горад, акурат я пабачыла, што зусім іншая, тут больш інтэлектуальная, не жыцейская такая мудрасць, а інтэлектуал,
інтэлектуальнае, рацыё, шмат нейкіх сувязей паміж людзьмі, якія ўжо больш такія надстройкі не эмацыйныя, а больш там, ну, па бізнесу ці па нейкім там арганізацыям, па ідэям, больш ідэйныя нейкія спалучэнні. Гэта было таксама вельмі цікава. Вось у мяне гэты пераход з лесу як бы ў горад, ён адбыўся натуральна. Я прыехала вучыцца ў Менск. І менавіта гэта даследаванне, вялікае даследаванне гэтых культурных сувязей у горадзе, бо яны тут у моцнай канцэнтрацыі знаходзяцца, таму што, ну, ведаеце, я зараз у лес вярнулася толькі таму, што я вельмі шмат збагацілася усімі гэтымі камунікацыямі, ідэямі, філасофіяй, не ведаю, нейкім досведам уласным, што я рабіла праектамі. І зараз леснымі для мяне зусім іншы, не той лес, з якога я выйшла. Калі я выходзіла з таго леса, я выходзіла типа, што за пустэча, што за вёска, як мне все гэта абрыдла, все гэтыя агароды, все гэта натуральнае, все гэта... А прайшло там 20 год, і я зноў туды вяртаюся. Так гэта ж іншая канцэпцыя, я зараз уже з мастацкага боку магу на гэта глянуць, магу там некую філасофскую надстройку над гэтым, у гэтым разглядзець. Ой, вся гэта філасофская настройка з цягам часу кожнага беларуса цягне да зямлі. І гэта натуральна, не толькі беларусы, я б сказала. Я шмат вандрую, і кожная зямля мае сваю... Я не ведаю, можна так казаць, нельга, энергетыку. Я ведаю, што гэта ўсё з такой эзотэрыкі больш. Тут навукоўцы прысутнічаюць, магчыма, для іх гэтая фраза энергетыка, зямля мае энергетыку неяк дзіўна гучыць, але сапраўды я бачу вельмі вялікую сувязь, адчуваю, нават не бачу, адчуваю вельмі вялікую сувязь з зямлёй, калі вучышся размаўляць на яе мове. Ну, як бы не калі ты прыходзіш з гарадскім нейкім мысленнем на прыроду і хочаш там паставіць калонкі, заглушыць гэтую прыроду ўсім, чым толькі магчыма, зрабіць сабе нейкія гарадскія умовы там, а вось каб пабыць сапраўды ў гармоніі з прыродай, гэта не кожны чалавек умее, нават не кожны беларус, які адпачывае там на азёрах нашых і яшчэ што-небудзь. Я гэта, дарэчы, моцна навучылася у Таіландзе, дзе практыкуюць буддызм, вось гэтая, не ведаю, сувязь касмічную ўсіх жывых істот на планеце і сябе, як бы памяшчэнне сябе ніяк, там антрапацэнтрызм, я галоўны і ўсё астальное мне падпарадковваецца. А типа я ў сувязі з усім, там от, нас вучылі нават камароў слухаць і не забіваць іх. І казалі, кожная жывёла мае права на існаванне. Ну, гэта моцна мяняе светапогляд. І насамрэч тая прырода і тая энергетыка зямлі, якую я зараз адчуваю, вось беларуская зямля мяне моцна цягне. Я вандравала, я магла застацца, ну, цягам апошніх часоў і ў Таіландзе, і ў Афрыцы, і ў Бразіліі, і ў Еўропе, там увогуле няма праблемаў, але беларуская менавіта зямля. Зямля, а зямля значыць для мяне і людзі, якія на гэтай зямлі жывуць, вось моцна прыцягваюць. Максим, такое адчуванне, што ты вот просто подвис от всего почутого. Не, ну интересно. А вот когда у вас был какой-то вот день или вот момент, когда вы, приехав в Минск, поняли, что теперь Минск — это вот тоже ваш дом, что вы адаптировались, что это, в общем, как бы вот ваша такая же естественная среда обитания, как и то место, где вы выросли? Гэта адразу адбылося. Сразу. Гэта адразу адбылося, і ведаеце ад чаго? Таму што я адразу трапіла у як бы асяроддзе, якое мяне прыняло. Былі людзі, былі выкшталцоныя людзі, якія адразу пабачылі ў мяне нейкі там талент і такія прынялі да сябе ў кампанію. І ну, адразу адчувалася, ну, дом гэта ж там, дзе цябе прымаюць, так? І вось, ну, Мінск неяк мяне адразу прыняў. Хоць я доўга шукала сабе месца ў ім, ну, як бы, я маю на ўвазе, ну, я да гэтага часу не маю тут сваёй ўласнай кватэры, я заўсёды пераязджаю, там ці здымаю, але кожнае месца, гэта мой прынцып, кожнае месца, дзе я б не знаходзілася, нават там 2 тыдні ў некім інтэрнаце. Я лічу, ну, вось 2 тыдні, гэта 2 тыдні жыцця, я буду ставіцца да гэтага як да свайго дому.
і шмат здзіўляла там студэнтаў сваіх калегаў тым, што ты робіш, ты ж праз 2 тыдні з'едзеш адсюль там ці яшчэ. Я кажу, не, гэта мой дом, я буду там 2 тыдні, я буду перафарбоўваць нешта там, мяняць да лепшага, каб пакінуць гэтае месца, калі я ўжо пераязджаю ў лепшым стане, чым яно ёсць. Дзіўныя ідэі, не ведаю, гэта магчыма мая прыватная такая філасофія. Магчыма, там матуля мяне навучыла гэтаму, ці неяк так склалася, некія людзі, праваднікі. Але я сапраўды як бы не мэтамі жыву, а больш шляхам. Ну, вось, калі я на гэтым шляхе знаходжуся, ну, хочацца клапаціцца пра гэта месца. А помните день, когда вы первый раз пошли в Минске в театр? Ну, в какой-нибудь театр? Или что это было? Или опера или театр? Опера, памятаю. Я памятаю, моя школа знаходзілася недалёк, ну, як бы пасёлак, дзе я жыву недалёка, это 25 кіламетраў ад Мінску, але тым не менш, розніца культуральная вялікая. І нас павезлі ў школе в оперны, на Кармен, оперны тэатр. Памятаю, што все хлопцы-двоечнікі такія хі-хі-хі, там смяяліся з тоўстай бабы, якая, ну, як яны тады казалі, з спявачкі опернай. Але, ну, мне было цікава. Матуля таксама вазіла мяне ў оперу на Лебедзінае озера, на нешта такое. У Менск. Ну, у Менск. Я ўвогуле за мяжу выехала толькі ўжо ў сваё паўнагоддзе, там, 19. Ніколі раней не бачыла нічога, акрамя там России и Украины. А в России где были? Это Краснодарский край, Питер. Краснодарский край и Петербург. А Москва? Не, Москва так сама уже до хлопца туды поехала в свой час. А первый город, который в Европе находится, куда вы приехали, где вам понравилось? Ну, першая я приехала ў Варшаву. Пасля Варшавы гэта была ўжо Берлін, пасля ўжо далей. Уже і Іспанія. А какой в Европе город больше всего нравится? Ну, гэта складана сказаць. Доўгі час маім фаварытам быў Будапешт, потому что там я любіла ездзіць на фестываль Сігет, і мне вельмі падавалася гэта мультикультуральная ідэя гэтага фестывалю. На гэтым фестывалі я ўвогуле ўпершыню пабачыла, што можна злучыць неверагодную колькасць ідэяў, там, нацыянальных ідэяў, дарэчы, у адным. Я там упершыню і крышнаітаў пабачыла, і КПР, дарэчы, з ёй пазнаёмілася ўпершыню на гэтым Сігеце. Пабачыла ўсе рок-зоркі, якія там былі ў маім плейлісце тінейджеркай, там ад Radiohead да, не ведаю, Пласібо. Пабачыла упершыню ЛГБТ, як бы іх яны там, ведаеце, транс хлопцы танцуюць, кабарэ нейкае. Чаго толькі там не было, электронная музыка. Ну, то бок для мяне вельмі моцна адчыніла розум менавіта гэты фестываль, і, магчыма, як бы пасля тое, што я раблю па жыцці, гэта некая спроба вось гэтую мультикультуральніцкасць знайсці дзесьці, альбо інсталяваць там, дзе я знаходжуся. Бразілія, дарэчы, ну, якую я ўжо 7 разоў ездзіла з даследаваннямі, вывучала і капуэру, і культуру бразільскую, і там была ў плямёнах, і нейкія рытуалы праходзіла, ну, і навучалася, і з музыкамі, і на карнавалі ўдзельнічала. Ну, то бок розныя гэтыя культуральніцкія іх феномены вывучала і практыкавала праз практыку. Дарэчы, мне вельмі моцна спадабалася там акурат вось гэтая ідэя сумяшчання розных абсалютна ідэяў, нацыяў, культурных кодаў у некай адной такой мікстуры. І пытанне там на якогасьці нацыяналізму ўвогуле ніколі не стаяла ў Бразіліі, там гэта не, там, ну, як бы краіна, якая была перамешаная, там розныя іншыя працэсы і праблемы, але як бы што складае гэтую краіну? Гэта індзейцы, мясцовае насельніцтва, якое яшчэ там застаецца, там ёсць як бы
начівус, так? Там ёсць партугальц, ну, вся еўрапейская культура, партугальцы былі каланізатарамі, якія першыя прыехалі туды і пачалі там хрысціянскую культуру і свой досвед усталёўваць. Там ёсць эмігранты з усяго свету, самая вялікая дыяспара Японіі, японцаў, напрыклад, там, яны все размаўляюць на бразільскай мове, на партугальскай, прабачце. І там цёмнаскурае насельніцтва, то есть то бок тыя, хто былі рабамі ў свой час, прывозілі іх там працаваць, яны все неяк так асіміляваліся, все перамяшаліся, але да гэтага часу кожны з іх практыкуе нейкія свае рэчы. Там, напрыклад, кандамбле, это будзе у афра-бразільцаў, у іх там свае культы, рытуалы, там у індзейцаў будуць свае, там, айваска, не ведаю, нейкія традыцыі свае, звязаныя больш з паганствам, з зямлёй, са сваімі. Ёсць шмат каталікоў, ёсць шмат іншых, ну, я кажу, пра рэлігійныя нейкія рэчы, але шмат ідзе іншых яшчэ рэчаў, там, містычных, шмат шаманаў, нейкіх спірытызма, нейкага, ну, то бок, усё, што я побачила, все, што можна пабачыць вось з міру паніцы, там гэта ёсць. І неяк яно ўжываецца, пераплятаецца ў некую арганічную такую сваю, не ведаю, калейдаскоп нейкі такі. Вось тое, што 7 гадоў, як гадамі, але 5 эдыцый фестывалю «Вуліца Бразіл» было, гэта акурат паказаць, што свет нашмат шырэйшы, чым мы можам уявіць. Ідэяў нашмат больш, чым там наша адзіная галава ці адзіная культура можа выпрацаваць. І што ўсе гэтыя ідэі, яны могуць арганічна спалучацца ў адным месцы, калі гэтыя ідэі, ну, спалучацца ў адным месцы арганічна і як бы не агрэсіўна, калі гэтыя ідэі рэалізуюцца праз дыялог і некую камунікацыю роўнага з роўным. Міла, а можна я от... Чакай, я удакладню. Там да нечага ввядзе філосаф. Я просто удакладню. І зараз мяне ў пастку ў канцы. Некаторыя нашы госці казалі, што навошта нам разважаць пра нацыянальную ідэю, бо, кажам, глядзіце, нацыянальная ідэя раўно нацыяналізм, раўно нацызм, раўно фашызм і далей пайшло. Для цябе такія вот знакі роўнасці ёсць у дадзеным выпадку, калі мы пра беларускую нейкую нацыянальную ідэю разважаем? Гледзячы на тое, што вы далей з гэтай ідэі будзеце рабіць. Як бы вось мы шукаем нешта. Это як любая ідэя, у навуцы, не ведаю, дома, у сям'і, там, некая ідэя. І далей, што мы з ёй збіраемся зрабіць? Вось, напрыклад, вучоныя, якія там вынайшлі круты фізічны закон, як зрабіць так, каб усё ўзрывалася, і вынайшлі там атамную бомбу. Як бы з пункту погляду навукі яны знайшлі класную формулу, так, яны вынайшлі нейкі фізічны закон. З пункту погляду, што ты далей з гэтым будзеш рабіць? Ты можаш яе выкарыставаць так, што ты будзеш вывучаць далей, як забяспечыць усю планету там энергіяй якой-небудзь там бясплатнай. Альбо ты можаш развесці вайну і там знішчыць шмат людзей. І тут все залежыць ад таго, ну, якая прыкладная карысць гэтых ідэй. З нашага боку, беларусы здольныя зрабіць вот са сваёй нацыянальнай ідэяй такую атамную бомбу? У добрым сэнсе. У дрэнным сэнсе. Вот каб дайсці да таго, што атам жа ж таксама добрая, там, карысная рэч. Ну, можна атамная станцыя, а можна атамная бомба. І вот нацыянальная ідэя, вот беларусы вот атрымалі, мы вот зараз з табой пасядзелі, пагаварылі, прыйшлі знайшлі ці там сфармулявалі добрую нацыянальную ідэю, як нам здаецца. А беларусы здольныя гэтую нацыянальную нашу ідэю, па-нашаму такую прыгожую, чыстую, светлую і мягкую што-нибудь зрабіць ёй так, пульнуць так, што толькі кравішча ва ўсе бакі. Ну, у любым аспекце мусіць прысутнічаць этыка, так? Вось там, ты журналіст, і ты ведаеш, што журналістыка мае вельмі вялікую моц. Што б ты там не сказаў, і што бы ў эфіры не было, і ёсць яшчэ гэтая журналісцкая этыка, якая мае свае нейкія стрымліваючыя фактары, што ты ведаеш, што ты як журналіст, нават ты можаш задаць любое пытанне, сфотаграфаваць, растыражаваць, што заўгодна, але цябе стрымлівае некая журналісцкая этыка, якая ўжо сфармулявана. І яна пачалася фармулявацца таксама не адразу. Не першыя журналісты вынайшлі ўсе гэтыя правілы этыкі ў працэсе, так?
То есть сама ёсць этыка навуковая. І мне падаецца, у нацыянальных ідэяў таксама мусіць быць некая нацыянальная этыка, што з гэтымі ідэямі рабіць, як вось. Калі, напрыклад, гэта ж вельмі такая тонкая мяжа і грань, што ты робіш са сваёй нацыянальнай ідэнтычнасцю ўвогуле. Ты хочаш паказаць, што ты лепшы за ўсіх, ты хочаш паказаць, што ты проста асобны, ты хочаш паказаць, што ты індывідуальны, ці што цябе матывуе зрабіць гэтую там ідэю некай гучнай. У нашым выпадку я бачу, што як бы краіна, якая доўгі час скажем так, не ў фаворы была нацыянальная культура, хаця яна ёсць. І як бы не ўсе людзі, не ўсе асветнікі, не ўсе пісьменнікі мелі поўны голас ці права сказаць тое, што яны думаюць. Гэта больш як усталяваць некае такое права на цэннасць нашай культуры. Што наша культура таксама цэнная, такая ж як бразільская, як і ўсе астатнія, еўрапейская, ці там расейская, ці украінская. Усе культуры, яны маюць гэтае права на цэннасць. Але далей мы ўпісваем сябе ў нейкі там сусветны канцэпт, тому што некаторыя нацыянальныя ідэі, яны, магчыма, уже не адпавядаюць часу. Я просто такі, не на нас, каб не балюча было, а вось, напрыклад, возьму рытуал якіх-небудзь у індзейцаў, у амазонцы. Ёсць там племя, у іх ёсць вераванне, што калі нараджаецца блізнюк, то трэба блізнюкоў забіваць. Вось дзіця адразу, блізнюкі не жывуць, і у індзейцаў пабачыць блізнюкоў вельмі рэдка можна. Чаму? Потому што у іх ёсць вераванне, што як бы у чалавека ёсць і злое, і добрае. А калі нараджаецца блізнюк, як бы адзін будзе злы, будзе насіць у сабе добрае, а другі будзе насіць у сабе светлае. І яны не ведаюць, хто. Таму яны як каб прэвенцыўна некага там д'ябла не вырасціць, яны проста а ўжо цывілізаванае грамадства бразільскае, яны, канешне, з гэтым змагаюцца, неяк там выкрадаюць гэтых дзяцей ці абменьваюць, потому што ёсць нецывілізаваны свет індзейцы, ёсць цывілізацыя. Для якой гэтыя нормы ты ўжо не патлумачыш іх нейкімі там сваімі нацыянальнай традыцыяй, ідэямі, рытуаламі і іншае. Таму што ўжо сусветныя нейкія там сусветны погляд, ён уже моцна адрозніваецца. І таму тое самае і тут. Мы можам вынаходзіць, мы можам даваць голас, заяўляць права на цэннасць, але заўсёды чэкіць гэта ўсё, наколькі гэта адпавядае сучаснай рэчаіснасці, сучаснаму светапогляду, які ўжо усе чалавечыя цывілізацыі разам працуюць. Мне падаецца, свет ужо даўно глобальны, мы не можам ізалявацца ад усяго свету. Але ідэнтычнасць гэту шукаць вельмі патрэбна. Так, послушай, по-моему, мне кажется, вот вы так красиво и так хорошо и так смачно описали Бразилию, что вот там множество разных культур, множество языков, множество разных людей, они по-разному живут. А и идеи, что самое цікавое. Идеи, да. А вот Беларусь на этом фоне, по-моему, вот из того, что вы сказали, знаете, как такая аллея в городе, в которую вот коммунальные службы все ветки пообрезали, вот только вот столбы остались. По-моему, это так выглядит, нет? На фоне Бразилии, на фоне бразильского изобилия, множественности и буйства. Гледзячы... Не, я б так не сказала, не пагадзілася. Магчыма, ёсць такое... Калісьці такое было, таму што, ведаеце, я шмат працую з нейкімі там культурамі, альтэрнатыўнымі, скажем так, неафіцыйнай культуры, не тая, якая ў праграме там Міністэрства культуры. Такіх плыняў вельмі шмат. І, дарэчы, калі я пачала працаваць тое, што пачала працаваць там з капуэрай, гэта ўжо такая, ведаеце, альтэрнатыўная нейкі там дзвіж. Але паралельна з гэтым у Беларусі існуе вельмі шмат розных вось гэтых як бы кружкоў па цікавасцям, хтосьці капае у свой бок, там, не ведаю, адзін з вялікіх такіх для мяне прыкладаў, як вось на паверхню выкапала гурт Шума, Руся, вось гэтыя архаічныя песні. Шмат хто рабіў да гэтага, але каб пусціць яе, перакласці гэта ўсё на некую зразумелую пакаленню Z мову, ніхто такога не рабіў. Вось яна зрабіла, і гэта ўжо як бы так атрымлівае новы кантэкст. Культура наша моцна багатая. Я, на жаль, вось шчыра прызнаюся, заўсёды адчувала нейкі нават сорам за тое, што мяне больш цікавіць. Я больш даследчыца бразільскай культуры, чым беларускай. Але заўсёды у мяне была такая, як бы, прэтэнзія да самой сабе, якую я, як бы, канфлікт. Чаму? Чаму я так даследую іншую культуру, чаму не сваю? Але ў мяне засталіся з беларускай культурай толькі маркеры, як бы такія маркеры. Самы галоўны мова. Я ведаю мову і карыстаюся ёй.
як бы ўжо хаця б гэта мяне крыху там, ведаеце, уласнае пытанне з мяне нейкія здымае. Па-другое, я заўсёды амбасадар сваёй краіны. Ну, то бок я шмат вандрую. І заўсёды адсоткаў 99,9 з'яўляюся першай беларускай, з якой знаёмяцца іншаземцы. І заўсёды яны пытаюць якія-небудзь рэферэнсы: а што, раскажы, адкуль ты, дзе ты, як ты. І ўжо з часам нейкі фармуецца такі дыскурс, што распавесці і як гэта распавядаць, каб табе был, каб мне было добра нават саму сябе з гэтым ідэнтыфікаваць. І, на жаль, не існуе да гэтага часу некага моцнай такой, я не ведаю, суперпапулярнай на ўсіх мовах такога каталогу, які бы сабраў усё то багацце, якое ёсць у нас. І, на жаль, у мяне проста не хапае моцы капаць гэта, але хто зацікаўлены, ён можа гэта капаць, ён можа знаходзіць гэтыя, не ведаю, людзей, якія там карагоды водзяць, нейкія там з'ехаць у палесе, дзе нейкія ёсць свае рытуалы. Я толькі карыстаюся у сваім жыцці, як бы, тымі адкрыццямі, якія зрабілі для мяне праваднікі, праваднікі беларускай культуры. Іх было некалькі па маім жыцці, але нават тыя, якія былі, для мяне ўжо як бы нармалёва. Я ж сама з'яўляюся носьбітам. Па-першае, давайте прымем за факт тое, што кожны чалавек, які жыве ў нашым там культуры, там у Савецкім Саюзе жыў, пасля вось у Беларусі, у Рэспублікі Беларусь, і зараз у гэты такі нестабільны перыяд, мы ўсё роўна назапашваем у сабе нейкія культурніцкія звычкі, камунікацыю і не ведаю, нейкі спосаб рэагаваць на рэчы унікальны для нас. То бок, прыязджаючы ў Бразілію, я ўсё роўна буду адчуваць, што там, напрыклад, вельмі рэдка можна знайсці людзей, якія там з энтузіазмам возьмуцца рабіць нейкія новыя рэчы і доўга гэта весці. Вось мы, калі рабілі фестываль, усе бразільцы моцна здзіўляліся, адкуль тут па 200 валанцёры, і ўсе так як бы як сваё, а таму што ім вось далі пляцоўку выказацца гэтым валанцёрам, дзесьці быць нечым прычасным да чагосьці цікавага. А мне падаецца, гэта ўсё як бы досвед Савецкага Саюзу. Усе мы такія вось за ідэю робім. А далей, вось, напрыклад, у мяне асабіста бракуе перайсці ў гэтую ўжо капіталістычную фазу. Як зрабіць са справы ідэйнай некую там, якая будзе цябе карміць. Шмат хто звонку кажа, што там нашыя мастакі ці нашыя культурніцкія дзеячы моцна сціплыя, не ўмеюць сябе прэзентаваць. А чаму? Гэта зноў-такі мы не можам сабе ацэньваць, сябе неяк прадаць ці неяк заявіць, што мы каштуем нешта. Всё мы перакідаем гэта на кагосьці іншага, хто гэта мусіць зрабіць. Адышла моцна, напэўна, ад таго, што багата, небагата ў нас, ці выглядае, не скажу. Ёсць шмат традыцый, якія мне вельмі падабаюцца. Шмат нейкіх, нават спосаб весці камунікацыю. Вось калі сутыкаюцца там беларусы, я так была ў Бразіліі, ці ў нейкім, нават у той жа Варшаве. І вось адкрыта, шчыра паразмаўляць, без купюр, без некай паліткарэктнасці, без некага там, не ведаю, 500 сценак і 500 масак наперадзе, без гэтай фармальнасці. Нефармальная камунікацыя. У нас все ж таки она засталася. Магчыма, таму што не моцна мы урбанізаваныя, яшчэ ёсць у нас такая вялікая вёска, так? Гэтага бракуе, я гэтага рэдка дзе бачу па ўсім свеце. Гэта цягне. Але сказаць, што тут няма, ці некая там алея пакоцаная. Карацей кажучы, камунальнікі стараюцца, абразаюць, но тут що одно прорастае, пробіваецца. Міла, от ты сваім стрит-артам, вот этими ідэямі, тым же самым фестывалем вуліца Бразіль, от зрабіла ўсё, каб вот неяк пад сябе перайначыць, змяніць, упрыгожыць, на твой погляд, Мінск. Вот город, які тебе прыняў вот такую, як ты ёсць. Вот не каб любіць яго таким, як ён ёсць. Давай яго мяняць. Але я да іншага. А вот як, по-твоему, варта было б змяніць беларусаў? Вот які там вот стрит-арт на лбе ім намаляваць, каб яны, вот, можа быць, змяніліся ў лепшы бок?
Слухайте, ну я ж не Франкштейн, каб рабіць такія эксперыменты з людзьмі. Не, ну, вот я, простей кажучи, вот як ты лічыш, што і вот варта было, у які бок варта было б змяніцца беларусам? Ці лепей заставацца такімі, як ёсць? Ну, давайте так, я пачну з сябе. Я беларуска і таксама хачу мяняцца. Я зараз мяняюся ў той бок, што пачынаю больш разумець сябе. Больш цікавіцца працэсамі, якія адбываюцца навокал мяне. Што, дзе я як адзінка, на што я магу паўплываць, а на што я не магу паўплываць. Размежаваць гэта. Таму што, напрыклад, я, конечно, удзячная вам за вашу працу, але часамі, чытаючы навіны, не можаш увогуле нічога рабіць. Просто 4 дні запар і такой, я на што-небудзь паўплывала, акрамя свайго ўласнага стану? Не, ні на што не паўплывала. Такой, добра, як гэта себе прымусіць прачытаць навіны там раз у 4 дні, але за гэты час зрабіць нешта, што там дапаможа каму-небудзь, ці сабе нават дапаможа. Так, вось знаходзіць гэты баланс, разабрацца з гэтым, на што можна паўплываць, на што нельга паўплываць. Я кажу пра сябе, таму што мне падаецца, трэба заўсёды пачынаць сябе. Перш чым кагосьці вучыць, заўсёды пачынаць сябе. І я вось зразумела, калі я сама ўласна знаходжуся ў нармальным стане, там, без абідак на каго-небудзь, шчырая, адчыненая, не надумваю сабе нічога. Вучуся прымаць крытыку, гэта вельмі мне складана, моцна складана. Заўсёды крытыка, гэта быццам бы нехта мяне хоча адлупасіць. Хаця, крытыка гэта спроба дапамагчы, проста не ўсе яе ўмеюць рабіць. Нехта там абгаўняе, нехта там канструктыўна скажа, але хто як умее вучыцца гэтаму таксама. І калі я разумею, калі я набліжаюся да гэтага стану, некага такога спакою, і быццам бы свет разам са мной пачынае мяняцца. Я моцна веру ў тое, што перспектыва таго, што ў галаве, яна моцна ўплывае на тое, што навокал. Канешне, я такімі сваімі думкамі там не дапамагаю камусьці, каму моцна дрэнна зараз. Напэўна, не. Але ж я магу неяк перадаць гэтую дымку. І часцяком я чую ад людзей, што вось гэты спакой, некае прыняцце, яно сапраўды дапамагае. А калі прымаеш чалавека, даеш яму больш упэўненасць у сябе. Вось капуэра, напрыклад, такое мастацтва, гэта не спорт алімпійскі, спаборніцтва, так? Туды могуць прыйти ўсе. Там, і там той, хто ніколі ў жыцці не займаўся, і айцішнік, які ў 30 год там вырашыў, нешта я параблю, і той, хто там... І яна прымае ўсіх. Усіх і кожнага, ведаеце, як царква прымае ўсіх, нават юродзівых. І я навучылася працаваць з людзьмі. Гэта вельмі складана для сябе, як да асобы, але я навучылася працаваць з рознымі людзьмі. І лічу, што сапраўды ў нашым грамадстве, вось калі даваць нейкую параду, гэта вучыцца прымаць розных людзей. І старацца, калі ўжо іх і неяк мяняць, то мяняць праз любоў. Зноў вярнуся да індзейцаў, мне вельмі спадабалася адзін рытуал, ніколі пра яго не ведала, але ён мне падаўся проста сенсацыйным. Там больш культура племені, так, і ў плямёнах натуральна, нехта там добра сябе паводзіць, нехта дрэнна, там ж не ўсе такія прасветленыя. І вось ёсць іх традыцыя такая, якім чынам, калі чалавек робіць нешта дрэннае, не так, як па традыцыях гэтага племені, як яго выхаваць. У якую турму яго пасадзіць там. Але яны не садзяць яго ў турму, яны ставяць яго... Садзяць яго на муравейнік. Не, яны ставяць яго там пасярэдзіне кола, становяцца все ў кола, і кожны адзін за адным, кожны чалец гэтага племені кажа, які ён добры, які ён класны, як яны яго любяць. То бок у іх існуе такая вера, што чалавек, калі робіць нешта дрэннае і памыляецца, ён бы адыходзіць ад свайго некага светлага боку. І яму трэба нагадаць пра гэта. І вось кожны чалец нагадвае пра яму пра тое, які ён харошы, і адпускаюць яго. І яму натуральна не хочацца больш рабіць некага вычварэнства. Вось мне падаецца, калі б у нас, калі мы хочам нешта памяняць у іншым чалавеку, ці у сваім двары, ці ў краіне, пачыналі вось гэтай некай мантры любові, магчыма, нешта нашмат прасцей бы змянялася. Смитер, мне есть много чего тебе сказать.
але вот беларусы за апошнія месяцы перажылі з боку сваіх там суайчыннікаў вельмі шмат такого дрэннага. Яны здольныя будуць стаць вот так вот у кола і вот гэтым людзям, якія зараз робяць ім дрэнна, вот так вот выгаварыць, поступіць так, як індейцы, ці у беларусаў іншы шлях, так сказаць, уцямлівання, стаўленне на шлях ісціны такіх людзей. Ну, ведаеце, ўсё залежыць ад некай справядлівасці, так, якая ёсць ці няма. Пакуль яе не здабудзеш гэтую справядлівасць некую для сябе, што вось ты як бы зноў-такі можаш заявіць сваё права на цэннасць, права на сваю думку, права на сваю годнасць, права на сваё жыццё. Калі вось у цябе гэта ўсё усталюецца, мне падаецца, што гэта будзе магчыма. Пакуль вось гэтага балансу няма, канешне, іншыя эмоцыі пануюць і шмат негатыўных таксама. І я разумею гэтыя эмоцыі, гэта натуральна. І натуральна іх адчуваць, і добра іх адчуваць. Дрэнна гэта ўвогуле нічога гэтага не адчуваць. Але калі вось гэтыя механізмы выроўніваюцца, мне падаецца, што далей гэта адзіны шлях. Бо калі не прайсці гэты шлях, як там нейкага прабачэння, узаемнага прабачэння, ніякая спрэчка не вырашыцца. Ты ж ведаеш, ты чалавек, у цябе ёсць сям'я, вы ж спрачаецеся ў сям'і і часцяком, але чым усё заканчваецца, чаму вы працягваеце жыць разам? Таму што хтосьці адзін у аднаго просіць прабачэння. І часцяком нават не разумееш за што, але калі зразумееш, гэта ўвогуле класна. Абстрактныя рэчы, добра пра іх, канешне, тэарэтычна казаць, складаней на практыцы, але я бачу гэтым для сябе выключна адзіны шлях. Канешне, эмоцыі пануюць розныя. Але мне падаецца, тое, што трымае людзей зараз моцных, гэта акурат тое, што мы ўсе прызнаемся адзін аднаму ў любові, моцна. Вот, хаця б адзін аднаму. І калі б гэтага не было, мне падаецца, ўсё бы скончылася нашмат раней. Ты вот шмат розных людзей, нацый пабачыла, пагаварыла з імі, павывучала іх. А беларусы ўсё ж такі нацыя? Вот яны сфармаваная нацыя, маю на ўвазе, ці на шляху да фармавання? Як табе бачыцца? У розныя перыяды па-рознаму, напэўна. Гістарычна, калі там в школе вывучала гісторыю, мне падавалася ўсё там моцна сфармаванае, ўсё там у парадку, так. Пасля, калі пачынаеш карыстацца, таму што я памятаю разныя перыяды, мой такі свядомасць, гэта ўсё ж такі на пераходны перыяд прыйшла. Гэта калі разваліўся Савецкі Саюз і было яшчэ там 2 гады такога пераходнага перыяду, пасля іншай. Я вось памятаю, у нас быў мой першы праваднік, я б нават сказала, у культуру беларускую моцна. Гэта быў, як не дзіўна, мой выкладчык па матэматыцы. Ён быў такі, як бы светлая галава, суперталент, што акрамя матэматыкі ён яшчэ прывіў нам магчымасць думаць, выбіраць, самім прымаць уласныя рашэнні школьнікам, гэтым падлеткам 5 клас 6. І па-другое, у 5 клас прыйшоў і запытаў нас усіх. Я добра памятаю гэты перыяд. Ён казаў, я ўсё сваё жыццё размаўляў на рускай мове. Але вось зараз тут такі перыяд, мы ўжо як бы асобная краіна, дзяржава, давайте вы згодныя вучні разам са мной вучыць беларускую мову. Хочаце вы беларускую матэматыку, каб я выкладаў з вами вам на беларускай мове, і мы паспрабуем. Мы такія дзеці, вау, да нас звяртаюцца быццам бы пытанне, гэта было вельмі дзіўна, нас пытаюць, чаго мы хочам ці не хочам. Гэта быў такі вельмі глобальны эксперымент. Канешне, дзеці ўсе пагадзіліся, прычым без усялякіх там. Я памятаю, што у нас і матэматыка, і пасля мы там падбілі інфарматыка, і фізіка падбілі. Яны ўсе былі на беларускай мове, а вось біялагіца не пагадзілася. Яна на рускай мове выкладала не біялагіца, хімію. Але я памятаю, што менавіта вось гэты чалавек, які нам там на класных гадзінах падарыў Яна Баршчэўскага. Вось была іншая літаратура, вось Баршчэўскага мы не вывучалі. Ён казаў, вось вам кожнаму па кніжцы, вот паглядзіце, якія фантазіі ёсць у беларусаў, там, у міры і сусветы. І вось такімі як бы дэталькамі, вось такія людзі, яны як бы прывучаюць ці паказваюць, што
ёсць вельмі багаты сусвет, ёсць вельмі шмат нацыянальных нейкіх адметнасцяў, просто пра якія мы не ведаем, ці ніхто не прыйшоў там, не сказаў, не прывіў некую там якасць. Але калі гэтыя праваднікі ёсць, ну заўсёды хочацца больш паглыбляцца. Вось я гэтыя як бы рэчы да гэтага я напэўна і беларускай мовы валодаю толькі дзякуючы гэтаму матэматыку. Ну але вот на сёння ты кажаш, вот калі раней глядзела гісторыю, вот падавалася, вот жа ж, вот она, вот нас, а зараз вот глядзіш. А пасля вот быў доўгі перыяд, я памятаю, што з той беларускай мовай і матэматыкай мы ўсе да 11 год, ну да 11 класу правучыліся ў матэматыкі, і потом пасля тых, хто пайшоў па я таксама хацела там матфак паступаць, але нешта перадумала і ў гуманітарыі падалася. Але былі людзі, якія паступілі ў БДУ з гэтай беларускай мовай, і все такія мы ж верылі, што ўсе гэтыя гады вучыліся на беларускай мове і былі падручнікі на беларускай мове па матэматыцы, і яны прыйшлі такія: засуньце сабе з гэтую беларускую мову ў адно месца. Зараз мы все павучаемся па-расейску, ім было вельмі складана перайсці з беларускай мовы, матэматыка, фізіку, все гэтыя тэхнічныя тэрміны, гэта ж тэрміналогія шмат, зноў на расейскую мову, так, і вучыць там. Ну, напэўна, такую ж і ў гэты перыяд, і все гэта скардзіліся, усе мае аднакласнікі скардзіліся некаторыя на гэта. Казалі, ну, нешта мы дуры спаролі, мы зря паверылі ў гэта ўсё, зараз все ідзе ў іншы бок. Хтосьці расчараваўся, а хтосьці, як я, наадварот, быў удзячны гэтаму перыяду, таму што гэты перыяд, калі зараз ну, ідзе іншы, ну, зноў ідзе нейкі ўсплёск культуры, я ўжо ведаю, што ну, як бы, гэта ўсё магчыма, што гэта ну, праз асфальт все роўна праб'юцца кветкі, калі яны там раслі ўсё заўсёды, яны заўсёды праб'юцца. Колькі ты там не асфальціруй, все роўна, пакінь хоць на некаторы час, і все, ўжо ўсё расце заново. Так што тут справа, канешне, больш палітычная, напэўна. Я памятаю, калі в універсітэце мы таксама разважалі, нам далі тэму, ну як вы лічыце, беларуская мова, гэта пытанне ўласнае, прыватнае, ці ўсё-такі дзяржаўнае. Вось калі мы, як людзі, усе пачнем размаўляць на мове, і все такія, все мы, там яшчэ не студэнты, абітурыенты, все такія, канешне, гэта мусіць залежыць ад мяне, моцна все, это я мушу вырашыць, сказаць сабе, даць слова. Ну і настаўніца казае, ну дурні вы яшчэ малыя, канешне, не разумееце, што гэта ўсё ну, дзяржаўная палітыка. Калі яна будзе іншая, то вы самі не зразумееце, самі не ўцяміце, як вы ўжо перайдзеце на гэтую мову, і не трэба будзе нейкую там высілкі сабе рабіць, нейкую прынцыповую пазіцыю займаць. Вось, таму, канешне, у альтэрнатыве ці ў апазіцыі, у авангардзе, ну, розныя прыстасовы, як заўхочаш, але калі гэта неафіцыйна, вельмі цяжка, канешне, ну, як бы гэтую культуру працягваць. Але можна, все равно ёсць носьбіты, все равно ёсць людзі, якія будуць яе, як там ДНК праносіць. Але як толькі будзе палёгка, мне падаецца, што не трэба даже гэтых пытанняў будзе задаваць. Яно само все распачкуецца і знойдзецца гэтае зерне, семя, вы ж ведаеце, можна на 100 год хоць пакласці, і пасля яно ўсё роўно ўзыдзе. Будзе, калі... Ну, ты ўжо як класік загаварыла. Но зернейка, да. Я мне зноў гэтыя аналогіі прыродныя. Выбачаюся. Але, на жаль, трэба падсумоўваць нам, і зараз я чакаю нацыянальную ідэю, бразільска-беларускую, стрит-артаўскую і авангардную, але жыццяздольную беларускую нацыянальную ідэю ад Мілы Коткі. Мне падаецца, быць трэба адчыненымі, і наша нацыянальная ідэя быць адчыненымі да розных думак, да розных сусветаў, да розных ідэяў, унутры нават сваёй ідэі да розных ідэяў, прымаць іх і але свой разумець. Я памятаю, у мяне была такая кніжка усялякіх мудрасцяў беларускіх, і там напісана было: людзей слухай, а свой розум май. Максим. Ну, да. Ты бачила, до чого ти довела філософа, ну? А свой розум май, это інтуіцыя заўсёды все роўна падкажа, што тваё, а што не тваё. Ну, як бы, што да чаго цябе цягне, да чаго цябе не цягне. Все роўна мы ўсе людзі на планеце больш-менш аднолькавыя. Эмоцыі ў нас аднолькавыя, усмешкі аднолькавыя, слёзы аднолькавыя, пачуцці аднолькавыя. Але як мы гэта ўсё упаковваем у нейкую, ну, у нашу традыцыю, у культуру,
залежыць толькі ад нас. І вось чым больш мы будзем размаўляць пра гэта шчыра, адкрыта, чуць іншых, тым больш мы і зразумеем самі Але сябе. вот наша упакоўка, яна павінна быць якая, вот ўсё ж такі, вот з чаго яна павінна складацца. Вот мы адкрытыя, ўсё адчыненыя, ўсё, і вот, але вот эта упаковачка, там, я не ведаю, там, ці варта тут казаць пра нейкую, там, я не ведаю, культуру, там, гісторыю, мову, традыцыі. Я магу свой ідэальны сімволіку. свет, свой ідэальны свет на такую Нарэшце. утопію. Утопія. Да, беларускую нацыянальную утопію. Калі ласка. Ад Мілы. Да. Утопія ад Мілы. Людзі вельмі паважаюць сваю зямлю. Паважаюць зямлю і даюць ёй быць самой сабой. То бок у нас шмат, нават кожны, не ведаю, тэрыторыя, якой валодае, там, не ведаю, дача ці яшчэ што-небудзь, пакідаецца на ёй якісьці працэнт зямлі, якая проста сама па сабе жыве, дзікая. Там 30%, 20, 50. Я бы 50 на 50 заўсёды хацела. Каб Беларусь на 50% оставалася дзікая, то бок гэта нацыянальныя паркі, ўсё, як яно само ёсць, а на 50% была чалавекам неяк, ну, даследавана ці пад яго зробленая. Каб паміж гэтымі сусветамі дзікім і цывілізаваным было, ну, як бы такая дыялог праходзіў, як бы, каб чалавек меў доступ і да дзікасці, і дзікасць мела доступ да чалавека. То бок я гляджу з пункта устойлівасці. Мне вельмі хацелася б, каб розныя, ну, у плане адукацыі людзі больш зразумелі цыклы, бо вярнуліся да традыцыі, таму што у традыцыі, любая традыцыя, яна апісвае як бы кожны цыкл чалавечага жыцця. Нараджэнне, там, сталення, вяселле, смерць, калі яна прыходзіць кагосьці з блізкіх, і пасля свая ўласная, некая рэалізацыя. Гэтыя ўсе этапы, яны ёсць у традыцыйнай культуры. Калі не падыходзяць метады, ўсё роўна замяніць іх нейкімі новымі, выпрацаваць гэтую культурную традыцыю, таму што часцяком атрымліваецца, што калі няма гэтай традыцыі, я памятаю, калі вось Савецкі Саюз, ён такой адабраў всю гэтую там рэлігійную традыцыю, і такі нешта здараецца, і вось людзі і нават не ведаюць, што не сказаць, не зрабіць, а эмоцыю хочацца неяк пражыць. Вось каб мы зразумелі поўнасцю гэтыя цыклы сваі там сямейныя, і вось гэтыя традыцыі ці вярнулі, ці нейкія новыя зрабілі. Людзі ж часцяком прыдумваюць нешта новае. Каб у кожнага чалавека было права на гэтую цэннасць у Беларусі, мне б хацелася. Каб і гэтая цэннасць не была адразу ж забітая кімсьці там, ну, і маюць зацкаваныя, не, ты з намі неправільны. Ну, калі чалавек так думае, чаму б яго не паслухаць? Мне падаецца, у гэтым накірунку трэба вельмі яшчэ, ну, так, цяжкі такі шлях, але ісці, гэта каб кожны чалавек займаўся тым, што яму сапраўды хочацца рабіць, а не што мусіць, прымушаюць нехта, ці некае там долг, ці нейкі абавязак. І вось у гэтай маёй утопіі кожны займаецца сваёй справай ад любові на зямле, якую ён любіць, якую паважае, прымае гасцей, адпраўляе гасцей і адкрыты да адчынены да ўсяго свету. Мне падаецца, з рознымі вось гэтымі рытуаламі, традыцыямі і запрашае на іх адчынена ўвесь свет. У такой Беларусі я была б шчаслівая. Я думаю, что и я так само, и даже Максим, вот, не глеючи ни на что. Вот такая вот прыемная такая утопія. У горадзе жыві, але сваю дачку мей, а яшчэ лепей і землянку ў лесе. Ну, на ўсялякі выпадак. Выпадкі ж розныя бываюць. Добра, ты так усё. Але Максим нешта хацеў мяне запытаць, а вось... Але час уже... Вот про адкрытасць, адчыненасць, вот гэта вот все, вот як ідэя, да, утопія, хай застаецца такой вот теплый такой вот нечым таким вот где-то там у груди, якое мы вот будем спрабаваць ажыццявіць, а вот ідэя выдатная. Дзякуй вялікі, Міла, падаруначак табе ад праграмы Ідэя X, Еўрарадыё і крамы з нацыянальным каларытам Сімбаль Бай. Перадам табе, як убачымся абавязкова. Міла Котка, Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук, і вот такая нацыянальная ідэя. Будьце адчыненыя ўсяму сусвету. Дзякуй вам шчыра.